Вітаю, шановныя калегі, дарагія сябры, аматары беларускай і аматары польскай літаратуры, аматары такой з'явы, як пераклад, які улучыць і сшывае берагі нашай разарванасці ў свеце, нагадвае пра святло у цёмныя часы. Часы непазбежна календарна цёмныя, але найзмрачнейшыя цемра напярэдадні світання. Мы памятаем гэтыя старыя урокі. Мы сустракаемся з вами ў межах санаторыя пад кліпсідрай, як заўсёды і як заўсёды на прасторы польскай культуры. Сённяшні герой, польскі герой, польскі набеліст, вялікі паэт, якога Польшча сёлета абвесціла адным з герояў 24-го года, то бок 2024 у Польшчы афіцыйна абвешчаны годам Чэслава Мілаша, вось зрэшты і імя, але ў сімпатыі і прыналежнасці сувязі з Мілашам прызналіся б не толькі палякі. Народжаны ў Шатэнях на тэрыторыі сённяшняй Літвы, народжаны пад падданствам імперыі, якая яшчэ трывала, чалавек, які, не мяняючы геаграфію, мог бы мяняць прыналежнасць і грамадзянства, бо межы імкліва змяняліся, а потым у справу ўступіў лёс. Усё жыццё вельмі доўгае, 93-гадовае жыццё. Чалавек, які пражыў 20-е стагоддзе і быў сведкам усяго найістотнейшага, што там трывала, але паспеў зазірнуць і ў 21-е, паспеў быць у розных сістэмах, паспеў быць незгодным, апазіцыйным да гэтых сістэмаў, супрацоўнічаў з сацыялістычнай Польшчай і выбраў рашуча ў 51-м лёс эмігранта, лёс выгнанца, блізкі нам, праз цягам доўгіх 10годдзяў забаронены ў сацыялістычнай Польшчы, трыумфальна вярнуўшыся потым на радзіму, як на радзіму, у Кракаў, які Чэславу Мілашу мінімальна нагадваў яго родную, недаступную ўжо Вільню. Зусім іншая Літва зрабілася незалежнай краінай, якая прызнала яго ганаровым грамадзянінам, але чалавек, які паўсюду свой, усім сусед, і нам, беларусам, вельмі блізкі сусед, але паўсюль крышачку і чужы, крытычны назіральнік, іранічны, самаіранічны назіральнік з дыстанцыі. Усё гэта пра Чэслава Мілаша. Прадстаўляць сёння хочацца, хай гэта будзе онлайн-прэзентацыя кнігі, наколькі можна онлайн прадставіць папяровую кнігу. Кніга з назвай «Чалавек шматпавярховы». Я спадзяюся, шматпавярховасць, рознавымернасць Мілаша ў гэтым адлюструецца. А дапамагаць мне ў гэтым будзе наша спецыяльная госця, адна з перакладчыц гэтай кнігі. Беларуская паэтка і празаік. Мы кажам часам пісьменнік, нібыта не паэт, хоць паэты ж таксама пісьменнікі. Дзіцячая і дарослая пісьменніца, аўтарка фікшн і аўтафікшн, нядаўняя віцэ-лаўрэатка прэміі Ежы Гідройця. Тут бы Чэслаў Мілаш з сімпатыяй усміхнуўся і першым павіншаваў бы. Але таксама і пэнаўскай прэміі Алеся Адамовіча за адну і тую ж кнігу «Час пустазелля». Гэта ўсё пра Ганну Янкуту. Ганна Янкута, перакладчыца Чэслава Мілаша. Прашу любіць і шанаваць. Вітаю. Прывітанне, добры дзень.
Книга, якую мы на пару з Ганнай будем прадстаўляць, чытаючы штосьці ў арыгінале, а збольшага па-беларуску, вось яна з падкрэсленым віленскім афармленнем прывітання ў маладосць Чэслава Мілаша. Гэта фактычна першае мілашаўскае беларускае выбранае. Раней першым выйшла по-беларуску да сёння актуальная кніга пра таталітарызм і канфармізм, які яму суседнічае, умысл зневалены, скуты розум по-беларуску. Потым была сімпатычная білінгва з апакаліптычнай назваю іншага канца свету не будзе. Цытата з верша «Песенька пра канец свету». А потым у мілашаўскае стагоддзе быў трыумфальны парад, можна сказаць, урачыстае шэсце 4-томніка. Лявон Баршчэўскі, культурны наш герой, неяк сфармуляваў, што за савецкімі часамі беларусам можна было шмат чаго, але замежным літаратарам нельга было выдаваць шматтомнікі. І от Мілаш першы такі шматтомны герой у нашай прасторы. Кніга вершаў «Выратаванне», аўтабіяграфічная проза «Даліна Іссы», інтэлектуальна-містычная эсэ, кніга эсэ «Зямля» Ульра, ну і геапалітычныя, а можа і геапаэтычныя развагі «Родзінна Еўропа», «Родная Еўропа», пра людзей нашай часткі Еўропы, нашага паўзмежжа, нашых краінаў. Але гэта як бы прэтэнзія адлюстраваць поўнага Мілаша. У 24-м мы дажылі да сітуацыі, калі можна выбіраць і хваліцца не толькі тым, што ўвайшло ў кнігу, а тым, якія класныя тэксты туды не трапілі. Гэта таксама ўжо пра ступень кананізаванасці аўтара. Аня, паспела патрымаць ты у руках чалавека шматпавярховага? Як табе гэтае выданне Мілаша на фоне папярэдніх? Больш за тое, нават і цяпер трымаю яе ў руках. Вось яна ў мяне такая прыгожая, вельмі прыемная сапраўды кніга. Вельмі хацелася б паставіць яе на палічку разам з папярэднімі, але магчымасці такой пакуль няма. Ну і мне здаецца, што гэтая кніга вельмі адпавядае. Сапраўды адчуваецца рух у асэнсаванні паэта. Вельмі прыемна, што менавіта такі падыход да гэтай кнігі. Вельмі прыемна, што яна білінгва, можна параўноўваць і занурацца таксама ў польскую мову аўтара. І у цэлым тое, што Мілаш працягвае выходзіць, таксама, мне здаецца, вельмі добрая для нас сёння навіна, вельмі патрэбны своечасовы аўтар. Дадам, што для нас раскіданых па свеце, і ладная частка з нас у Польшчы фізічна знаходзіцца, як мы зараз за ней размаўляем у розных польскіх гарадах, выходзіць цэлая серыя класікі і сучаснасці польскай літаратуры па-беларуску. І вось сёлета ў суседстве з Мілашам ўсё гэта кракаўскае, але беларускае выдавецтва «Гутенберг». Шмат да чаго абавязвае сам патрон, сама назва, ну і серыя вельмі годная. У суседстве з Мілашам кароль польскага рэпартажа Рышард Капусцінскі, яшчэ адзін дзень жыцця. Цяжкая военная документальная проза, таксама сугучная нам па настроях. Можа быць, адзін з самых вялікіх раманаў гісторыі Польшчы. Новая спроба, новая версія перакладу славутай лялькі Болеслава Пруса адным томам, другое папраўленае выданне, спадзяюся, своечасова знойдзе чытачоў. І вось яны трое побач: Прус, Мілаш і Капусцінскі. І каго побач з імі няма, дык гэта кожны год з'яўляецца па-дзіцячай
невялічкай кніжцы. Летась была Канапніцка, сёлета Ян Бжэхва, знакаміты Хшонш ці Хрушч у конгеніальным, магчыма, беларускім перастварэнні. В Шчабжышыні Хшонш бжмі в Шчине, культавае невымаўляльнае польскае практыкаванне для ўсяго, што вымаўляе дзесь на Шчучыншчыне ў пушчы хрущ гудзе бружмельнай гушчы. Прывітанне ўсім нашым мемам. Вяртаемся да Мілаша і, можа быць, дазволю сабе пачаць з верша, які даў назву ўсёй кнізе «Чоловік велопентровы, чалавек шматпавярховы». На схіле гадоў 90 фактычна гадовым аўтарам з падагульненнем усіх цёмных паверхаў. Можам на хвіліначку пафантазіяваць. Шчаслівым жыццём склалася мілашаўскае ці жыццё такое самае, як і непростая эпоха, ці некалькі непростых эпох. Kiedy wschodzi słońce, oświetla głupoty i winy, schowany w kątach pamięci i niewidocznych dzień. Idzie człowiek wielopiętrowy, na górnych piętrach rzeźkość poranka, a tam nisko ciemne pokoje, do których strach wchodzić. Mówi: przepraszam duchom nieobecnych, które ćwierkają w dole przy stolikach kawiarni pogrzebanych. Co robi człowiek? Boi się sądu, na przykład teraz, albo po śmierci. Człowiek шматпавярховы. Калі ўзыходзіць сонца, яно асвятляе ўсе дурноты і правіны, схаваныя ў закутках памяці, небачныя ўдзень. Вось ідзе шматпавярховы чалавек, зверху ранішняя свежасць, але ніжэй цёмныя пакоі, у якія страшна заходзіць. Ён кажа: прабачце духам тых, каго няма, а яны шчабечуць там за столікамі у подземных кавярнях. Што робіць чалавек? Баіцца суду, як пасля смерці, так і цяпер. Кніга, у якой даў назву гэты верш, паўтаруся, выбраная, і праца 5 перакладчыкаў у яе склалася. Бачыце, віленская алюзія на вокладцы, раннія віленскія вершы сімвалічна прадстаўлены ў беларускіх перакладах віленскага сучаснага нашага паэта Олега Менкіна. Гэтая выбраная можа быць уже мемарыяльным выданнем, знакам памяці дваіх паэтаў-перакладчыкаў, культурных дзеячаў, аднаго з лідараў беларускай літаратуры Падляшша, Яна Чыквіна, які сярод першых пачынаў перакладаць Мілаша, і светлай памяці бліскучага стыліста, аўтара даследаванняў па культуры мовы Юрася Бушлякова, які таксама адзін з першапраходнікаў. У мяне персанальныя сімпатыі да Юрася, гэта ён мяне падсадзіў не толькі на перакладанне Мілаша, але і увогуле на працу з беларускай моваю. Так часам бывае, калі зацікаўлена штосьці чытаеш, глядзіш за працай калегі, а потым раеш памяняць адно слово, а потым вы ўжо спрачаецеся, а потым з'яўляецца публікацыя, падпісаная вашымі 2 імёнамі. Я думаю, што верш, які пачынаў перакладаць Юрась, і я далучыўся, хай ён таксама сёння прагучыць, тым больш, што гэта адзін з найлепшых аўтапартрэтаў Мілаша. Шмат хто з нас, і вернікі, і цалкам светскія людзі, часам рэфлектуем такімі малітвамі, прызнанні. Господи Боже, любіў я клубнічны джэм і цёмную слодыч жаночага цела, гарэлкі марожанай смак, селяцы у алее і пах цынамону і гваздзікі. Дзе ж выйсці з мяне мог прарок? Скуль жа дух такога наведваць бы меў? Столькі іншых, праўдзіва абраных было, верагодных, а мне хто паверыў?
Бо бачылі ўсе, я кідаюся на яду, спаражняючы шклянкі, юрліва углядаюся ў шыю афіцыант. Заганы свае ўсведамляю, вялікасці прагнучы, умеючы распазнаваць яе, дзе толькі ёсць. Пры бачанні свету, не вельмі каб ясна, я ведаў, што меншы, як мне. Застаецца турнір гарбуноў, паль нядоўгіх надзеяў, пыхліўцаў паседжання, літаратура. Гэта позні сталы Мілаш 1986 года, хоць яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў ён будзе працягваць стварыць. А моя сённяшняя суразмоўніца перакладала не сказаць, каб ранняга, ужо культавага, ужо лідара цэлага пакалення, чалавека, які паспеў загучаць у Вільні, стварыць літаратурную групу жагары некалькіх таленавітых маладзёнаў, збольшага катастрафістаў, а потым гэтыя катастрафічныя цьмяныя прароцтвы пачалі збывацца у такім выглядзе, як показала другая сусветная. Мілаш сведка пагрому у варшаўскім гетта. Мілаш, які размінуўся па датычнай з варшаўскім паўстаннем і застаўся тым чалавекам, які выжыў і, в прынцыпе, потым адчуваеш, відаць, маральную адказнасць пісаць і за тых, хто загінуў, і насуперак ім там, дзе з імі не згодны. Мілаш, які разам з Ружэвічам, Гербертам, Шымборскай, Белашэўскім, некаторымі іншымі як бы адбудоўваў новы спосаб гаварэння пра свет, тое, пра што з лёгкіх ці нелёгкіх, ці нелёгкай рукі Адорна мы рэфлексуем, памятаеце, пра праблематычнасць і варварства той паэзіі пасля Асвенцыма у версіі Мілаша. Ці можа бедны хрысціянін пісаць вершы, гледзячы на пагром у варшаўскім гетта. Мілаш у 45-м выдаў вельмі важную кнігу «Оцалення», «Выратавання». Потым, калі яго забароняць на доўгія гады, самыя смелыя крытыкі будуць намекаць, цытуючы, як пісаў аўтар «Выратавання». Моя суразмоўніца, вернуўся з думкі, якую пачаў, Ганна Янкута пераклала адзін з найцікавейшых тэкстаў, адзін з найбольшых, найпрыкметнейшых тэкстаў у «Выратаванні» і вельмі непадобны да ўсяго астатняга. Пагадзіся, гэта вельмі дзіўная ваенная паэзія. На пачатку 40-х ты як бы культурны падпольшчык, ты пішаш пад псеўданімам як бы вершы супраціву, а тут робіцца штосьці іншае. Аня, перш чым пачнеш чытаць, што робіцца ў гэтым творы з назваю «Свет» і пад загалоўкам «Наіўная паэма»? Ну, мне здаецца, што ў гэтым творы робіцца насамрэч вельмі шмат, таму што калі яго чытаеш, такі першы пласт – гэта мірныя, такія спакойныя краявіды, карціны, дзеці гуляюць, бацька там нейкія студыі ў бібліятэцы праводзіць, маці жыве звычайным жыццём, там нешта пра кветкі расказвае, жукі і гэтак далей. Але калі чытаеш гэтую паэму, як верш, паэму, з'яўляецца таксама вельмі такое неўсвядомленае адчуванне трывогі. Здаецца, што мірныя вершы, мірныя карціны, а вось гэтая трывога, яна, тым не менш, увесь час робіцца ўсё мацнейшай і мацнейшай. Пад канец паэмы ёсць ужо вершы пра тое, як дзеці губляюцца, як яны хвалююцца, ўжо карціны робяцца таксама даволі змрочнымі. Тым не менш, усё заканчваецца сонцам, то бок тым самым світаннем, якое прыходзіць пасля цемры. І, напэўна, гэта адзін з такіх спосабаў гаварыць пра цемру, пра страх, пра трагічныя часы, такі спосаб, у якім
Магчыма, аўтар сябе трошачкі ставіць за межы таго, што адбываецца навокал, спрабуе паглядзець, паказаць рэчаіснасць, што яна можа і іначай выглядаць, але ўсё ж такі гэты жах часу, у якім ён жыве, ён не можа застацца па-за. Немагчыма выйсці з яго да канца, таму гэты жах усё адно ёсць, але тым не менш, ёсць надзея ў гэтых вершах. Напэўна, тое, што вельмі патрэбна было чытачу у змрочныя часы, што, напэўна, патрэбна цяпер і беларускаму чытачу. Мабыць, дарэчы, было б ужыць слова. Перад намі не столькі нейкі эскапізм, спроба уцячы ад вайны і выклікаў, як спроба тэрапіі на фоне гэтых аўтатэрапіі, а можа нават Мілаш чалавек грунтоўны, сістэмны, заўсёды, па-мойму, думаў пра вынікі і далёкія вынікі таго, што ён робіць. Таму не мог не думаць пра чытачоў, пра чытачак. Такі сабе поціск цёплай рукі, які ад чымсьці беларускім адгукаецца, пагадзіся, анімпадыстаў згадваецца з народным альбомам. Простыя словы, простыя рэчы, вось з гэтых найпрасцейшых словаў гэта ўсё пачынаецца. Можа быць, прапаную, давай з табой пачытаем. Можна назваць гэта паэмай, а можна вялікай нізкай маленькіх вершаў. Яны ў адной рытміцы польскай сілабікі вытрыманы. Можна гэта пяцістопным ямбам перакладаць, можна нейкім трохстопным памерам. Ты, па-мойму, абодва падыходы прымяняеш па ходзе паэмы. Часам там 12, часам 16 радочкаў. Карацей, ідэальная школьная хрэстаматыя, ідэальная, здавалася б, вершы для падручнікаў. Але хай чытачы, слухачы з намі падумаюць, ці ўсё тут так наіўна, як абвешчана ў падзагалоўку. Дрога, самы першы верш, няхай прагучыць і па-польску. Там, где зелено-щелище долина, и дрога травом заросла на полі, przez gaj dębowy, co kwitnąć zaczyna, dzieci wracają do domu ze szkoły. W piórniku, który nawskos się otwiera, chrobocą kredki wśród okruchów bułki i grosz miedziany, który każdy zbiera na powitanie wiosennej kukułki. Berecik siostry i czapeczka brat migają między puszystą krzywiną. Sójka skrzykoczą z po gałęziach lata i długie chmury nad drzewami płyną. Już dach czerwony widać za zakrętem. Przed domem ojciec, sparty na motyce, schyla się, trąca listki rozwinięte, a z grządki całą widzi okolice. Вось гэты маленькі і вялікі краявід. Дом, часам камера наязджае на маленькія фрагменты гэтага дому. Стол, бібліятэка, бацька, які павучае сваё сямейства. Часам гэта град, і часам гэта ваколіцы, дзеці па дарозе ў школу. Зрэшты, што тут пераказваць, калі перакладчыца можа ўсё гэта цудоўна прачытаць. Аня, калі ласка. Дарога. Там, дзе зялёныя сцелюцца долы, сцежкаю, што зарасла напалову. Дзеці дадому імчацца са школы, цераз убраную квеццем дуброву. Ціха начынне грукоча ў пенале, крышачкі булкі з асадкаю новай. Грошыкі медныя. Мы іх збіралі, каб прывітацца з зязюляй вясновай. Братава шапка, бэрэцік сястрыцы ў пышным кустоўі мільгаюць часамі. Сокатам сойка ў галі мітусіцца, доўгія хмары плывуць над лясамі. Дах чырванеецца за паваротам. Бацька-гародчык матыкаю поле, хіліцца, злёгку чапляе лістоту. З градак ён бачыць усё наваколле. Ну і далей працягнем па-беларуску. Ганак. Ганак дзвярыма на захад. Заўсёды грэе там сонца, шырокія рамы. Бачна адтуль наваколля, гароды, лес і прысады і ўся панарама.
Як убяруцца ў зялені вагоні, цені ад ліпаў накрыюць паўградкі, свет за карою блакітную тоне, лісцем зубчастым парваны на латкі. Брат і сястра над паперай галовы хіляць, малюючы буры і штылі, і языком памагаюць ружовым, лодцы, якую амаль патапілі. Сходы. Пахнуць масцікаю вузкія сходы, уверх узбіраюцца жоўтай дугою. З краю мыском станеш без перашкоды, а ля парэнчаў ледзь ступіш нагою. Выса дзіка падаўжаецца ценем, іклы растуць, ён, жахліва застылы, нешта вынюхвае там на скляпенні, а прамяні распаўзаюцца ў пылі. Маці, высокая, з тоненькім пасам, сходзіць са свечкай, дрыготкай і кволай. Цень яе з ценем сустрэўся і кластым, б'ецца адна яна з грознай жывёлай. Малюнкі. Вось кніга, моль трапечацца няроўна над калясніцай, пылам і дарогай. Зачэпіш, сыпле срэбны пыл няўлоўны, на грэцкі горад, што бяруць аблогай. Вось цела прывязалі да двухконкі, аб пліты б'ецца галава героя, а матылёк, прыбіты да старонкі, трапечацца ледзь-ледзь у цэнтры троі. І ў той жа час насоўваецца бура, паспешліва адчальваюць трыеры, а побач шыі гнуць валы панура, і ўзворвае аратай бераг шэры. Бацька ў бібліятэцы. Высокі лоб і позірк утрапёны, гуляюць блікі сонца з валасамі. Вянчае бацьку пыл, нібы карона, калі разгорне кнігу ён часамі. У каляровых строях чарадзея, заклеўны шэпча ён падчас чытання. Схавана ў кнізе безліч дзіўных дзеяў для вучня Бога ў справах чаравання. Бацькавы заклёны. Мудрэц ласкавы, о які ціхмяны, дар веды твой, як рада сэрца дару. Цябе люблю я і табе адданы, хаця твайго і не пабачу твару. Даўно разнеслі прах вятры і воды, а разам з імі кожны шал забыты. Ты дасканалым стаўся назаўсёды, як кніга, думкай узятая з нябыту. Зазнаў ты скрухі і зазнаў адчаю, і знікла памяць пра твае пралікі. Чым дарагі ты сёння мне, я знаю. Малыя людзі, іхны плён вялікі. З акна. За полем, лесам і за іншым полем вады люстэрка і нябёс бяздоння. Зямля сыходзіць залатым падоллем у мора, як тульпан у місе тоне. І кажа бацька, там ляжыць Еўропа. У ясны дзень уся як на далоні. Яшчэ не адышла пасля патопу. Прыстанак для людзей, сабак і коней. Там яркіх гарадоў іскрацца вежы, плятуцца срэбнай ніткай ручаіны, і ветахі пагор'яў на бязмежжы ляжаць то тут, то там, як пух гусіны. І зараз пераскочым усю ноч, усе самыя змрочныя вершы і адразу да сонца. Не мае сонца колераў, затое у ім усе яны ў адно зліліся. І ўся зямля паэма, а над ёю маэстра сонца палымнее ўвысі. І той, хто фарбай свет расквеціць хоча, няхай на сонца не глядзіць ніколі, бо вы есть сонца памяць, нібы вочы, і застануцца толькі слёзы болю. Хай ён укленчыць і шукае ў лісці праменне, што адбілася ад глебы. Там будзе ўсё, забытае калісьці. Змярканні, ранкі, ружы, зоркі, неба. Дзякуй вялікі. Я думаю, што добры канцэрт, а гэта, безумоўна, быў добры канцэрт у тваім выкананні, ён не поўны без бісу. Я спрабую прапанаваць адзін тэкст з гэтай паэмы «Свет», прачытаць на біс, прачытаць двума мовамі. Гэта можа быць адзін з самых сусветна вядомых фрагментаў. Ён называецца «Прыпавесць пра мак». Зноў дае нам ежу як бы для роздумаў, матэрыял для роздуму. Наіўна гэта ці вельмі мудра. Дзіцячы гэта позірк, ці гэта позірк будучага містыка, чытача Сведенборга, чалавека ў дыалогу з паэзіяй Блейка, чалавек, які ўрэшце рэшт напісаў «Зямлю Ульра», для якога інтэлектуальныя пошукі 20-го стагоддзя недастатковыя, бо ёсць рэчы недаступныя інтэлекту, даступныя альбо ў азарэнні,
альбо, можа быць, праз вясёлку дзіцячых слёз, калі расчулена пачынаеш на штосьці глядзець. Карацей, чытаючы іншых любімых польскіх паэтаў, ад Галчынскага пачынаючы, пазнаю уважлівых чытачоў прыпавесці пра мак. На зярнку маку стое mały dom. Pieski szczekają na księżyc makowy i nigdy jeszcze tym makowym psom. Nie jest świat większy, że jest świat większy, nie przyszło do głowy. Ziemia to ziarnko, naprawdę nie więcej, a inne ziarnka, planety i gwiazdy. A choć ich będzie chyba 100 000, domek z ogrodem może stać na każdym. Wszystko w makówce. Mak rośnie w ogrodzie, dzieci biegają i mak się kołysze, a wieczorami księżyca wschodzi. Psy gdzieś szczekają, to głośno, to ciszy. Прыпавесць пра мак. На макавінцы хатка і гароды. Сабачкі брэшуць, месяц спее макам. Што гэты свет шырэйшы за гасподу, не здагадацца макавым сабакам. Зямля зярнятка, і не больш за тое. Планеты, зоркі, іншыя зярняткі. І хай 100 000 іх, і нават болей. На кожным могуць быць такія хаткі. У маку свет, а мак на агародзе, качаецца ў дзяцей на відавоку. А ўвечары, як месяц узыходзіць, чуваць сабак, то блізка, то далёка. Вось гэтае то блізка, то далёка. Рухомая мілашаўская перспектыва, якая вагаецца на працягу гэтай паэмкі. Аня, як складаліся твае перыпетыі, твае змагання? Пагодзімся, мабыць, мала што так цяжка даецца ў перакладзе любому перакладчыку, перакладчыцы, як рэчы нібыта лёгка зроблены. Нібыта простыя, празрыстыя, наіўныя, нібыта нічога, ніякіх асаблівых метафараў, ніякіх асаблівых фармальных пошукаў не адбываецца, а свет сам сябе неяк найпрасцейшымі словамі апавядаюць. Ці лёгка гэта было перакладаць з аднаго боку, а з іншага боку, чым вось гэтая твая версія, чаму гэта ў пэўным сэнсе прэм'ера, адрозніваецца ад таго, што было на стагоддзі Мілаша ў 11. Ну, увогуле пераклад гэты пачаўся якраз да стагоддзя Мілаша ў 11 годзе, тады рыхтаваліся кнігі, і я да укладальніка гэтага зборніка, прысутнага тут Андрэя Хадановіча, звярнулася з просьбай даць мне якіх-небудзь вершаў Мілаша. Мне вельмі хацелася паспрабаваць яго перакласці, і вось атрымала я «Свет». Аднак у тыя часы вельмі цяжка мне даўся гэты тэкст, не ўсё паспявала да выхаду, і таму з гэтых 20 вершаў, здаецца, 4 былі перакладзеныя не мной, я не паспела, і, здаецца, 1 пераклала Кацярына Маціеўская і яшчэ 3 Антон Францішак Брыль. І так яны выйшлі, таму калі у вас ёсць у руках той асобнік выратавання, то можна там 4 іншыя версіі 4 іншых вершаў знайсці адрозныя. Але ўжо летась звярнуўся да мяне Крzysztof Czyżewski, які займаецца, апякуецца дворам Мівоша в Краснагрудзе, з прапановай дарабіць гэты цалкам паэму «Свет». І я ўжо занялася гэтым, дарабіла тыя 4 вершы. Зноў гэта было нялёгка, але у выніку у гэтым новым томе усе вершы паэмы ці вось гэтыя нізкі, яны ў маім перакладзе. І таксама некалькі такіх дробных правачак было ўнесена, таксама не без удзелу рэдактара, укладальніка. Дзякуй за каштоўныя парады. Таму можна сказаць, што хочацца верыць, што на гэтым мая прыгода са светам ужо завершаная, хаця, можа, пройдзе яшчэ 10 гадоў, яшчэ нейкую новую версію захочацца зрабіць.
Ой, цытуючы класіка, ваша кніга яшчэ прынясе вам сюрпрызы. Такім сюрпрызам, напрыклад, і для мяне, і, мабыць, для Ані, была зараз напярэдадні калядаў і новага Новага года можна згадаць як па дзіўнаватаму, па інтэлектуальнаму. Мы адзначалі Новы год, які сустракалі, які зараз заканчваецца. Аня згадала Кшыштафа Чыжэўскага «Двор» Мілаша, пагранічча. Гэта сапраўды паўзмежжа Польшчы і Літвы. Ні адзін неасцярожны крок і час у тваім мабільніку пераходзіць з польскага на літоўскі, мабыць, мацнейшая трансляцыя ідзе з Літвы. Мілаш у гэтым двары бавіў гімназістам перад універсітэтам пару летніх вакацый. Мілаш далучыўся тут да дарослага жыцця. Мілаш тут меў юначы раман і балючае расчараванне, калі ўсё-ткі перад ім выбралі не яго, а старэйшага мужчыну на фоне гэтай жыццёвай паразы. А чым юнейшыя мы ёсць, тым сур'ёзней да сябе ставімся, да таго, што з намі адбываецца. А Мілаш спрабуе скончыць жыццё самагубствам. На шчасце неўдала. Ён не ведаў, што яго яшчэ амаль 80 гадоў творчасці чакаюць, але потым, згадваючы гэты эпізод, все-таки мы можем адтварыць гэтую атмасферу. Уявіце сабе двухпавярховы дом. Лірычны герой перажывае трагедыю на паддашку. Побач азёра, у якіх любіў плаваць, якія пераплываў Мілаш. Праз шмат гадоў ён напіша тэкст, які нідзе не надрукуе. І таму тое, што я уключыў яго напрыканцы ў кнігу, ёсць і крышачку нахабным, але і эксклюзіўным крокам. Мы некалькі гадоў таму перакладалі вялікай кампаніі вялізную біяграфію Чэслава Мілаша, аўтарства Анджэя Франашка. Я згадваю і Чыжэўскага, і Франашка, бо гэта героя нашага цыклу «Санаторый пад кліпсідрай». Яны прыходзілі, ласкава разважалі пра Мілаша, то дарэчна згадаць іх. То чытаю тэкст, якога няма нідзе акрамя біяграфіі Франашка, а цяпер у двух версіях ёсць у нашым выбраным Мілаша. Хто адгадае, дружа, чым ёсць сіла, як слабы святкуе перамогу. Прызнацца, сорам, я трыумфаваў, калі пачуў пра самагубства Збышка. Дык слухай, у юнацтве, на вакацыях, у час салодкіх месяцовых ценяў, што спакушаюць водарам магноліі, так ярка зяюць зоркі, і так няхутка пачнецца, дружа, навучальны год. Я на гарышчы жыў, а ўнізе грамафон. Танго-мілонга, танго, мрояў і сноў. У клетцы залатой нібы пантэра. Або факстроты з вечара да ранку, веранда ў цемры, шэпты сярод ліпаў. І я адзін аднюд. Водзе смутак, баюся трызню, апускаю вочы і кожны дзень гартую сілу волі. Але не лёс мне быць такім, як Збышак. Прыгожы, моцны, цягліцы ды жылы, шыракаплечы, галава быў Аполлона маленькая, пагардлівыя вусны, уладны, вольны, меў табун дзяўчат. І тут яна, рудая німфаманка, сказаў бы сёння я. Ды не тады, пушок на ейнай шыі, пах канваляў, мяне забілі на павал. Я млеў, пастрыгся на прабор, смярдзеў памадай. Яна ж смяялась, такі шчанюк. І знаеш, толькі раз за ўсё жыццё я адчуваў такі адчай і рэўнасць, калі з-за дрэва раніцою ўбачыў, як Збышак лезе з ейнага акна. Не,
Ревность надто слаба, лепей вусціш, што свет такі, які ён ёсць, няўмольны. Таму, пакуль гайдалася гарышча ад іхных танго, я наліў гарэлкі і зарадзіў старенькі пісталет. 2 кулі, альбо 3, не памятаю, і барабан кручу. Хай лёд дурні гінуць, да скронь рулю, спуск і шчоўк. Нічога. Мы не ведаем дакладнага датавання гэтага верша. Як табе здаецца, як аўтарцы фікшн і нон-фікшн, як літаратурнаму крытыку, эсеістцы, варта такое публікаваць у выбраным паэты ці не? Чаму Мілаш не друкаваў такога тэксту ці такіх тэкстаў, але чаму біограф Франашак такі выцягнуў яго на святло? Аня, уключи мікрофон. Прашу прабачэння, ужо забылася, заслухалася так, што ўсё забыла. Сапраўды даволі нетыповы Мілаш, не такі Мілаш, як мы яго ведаем. Я думаю, што можа таму Франашак і захацеў яго выцягнуць. Абсалютна зразумела, чаму Мілаш мог не хацець друкаваць гэта пры жыцці. Можа, гэта такі дзённікавы быў верш, хутчэй для сябе напісаны, можа, для нейкага найбліжэйшага кола, хаця тут я ўжо не буду сцвярджаць, але сапраўды нейкі абсалютна іншы бок паэзіі Мілаша нам тут адкрываецца. Я думаю, што гэтым ён і падаўся Франашаку цікавым. Мілаш, якога вы не ведалі, можа, якога не ўяўлялі, вось паглядзіце, сапраўды не заўсёды паэзія парадная, паказвае нейкім такім жывым аўтара, бо сапраўды многія вершы Мілаша аж настолькі сур'ёзныя, што разбавіць іх чымсьці жывейшым можа не найгоршая ідэя. Цалкам салідарны з такой адзнакай. Не ведаю, калі-небудзь дажывем да наступнага яшчэ меншага, яшчэ больш выбранага зусім анталагічнага Мілаша, ці увойдзе гэта туды, але для такі позірк. Часам мы недалюбліваем класіку за тое, што яна бронзавая, музейная, пыльная, альбо ўзнёслая, трыбунная. А тут жывы чалавек раз мучаецца, 2 мае сілы самаіранічна на сябе паглядзець, 3 прызнаецца ў чымсьці, у чым прызнавацца сорамна, 4 на гэтым фоне нават за лішнюю шматслоўнасць вечную мілашаўскую можна яму дараваць. Пагадзіцеся. Можа быць, на развітанне 2 апошнія тэксты прачытаю. Мы зноў у чаканні калядаў. Хай гэта будзе вельмі юная, такая яшчэ даваенная калядка Мілаша, модлітва вігілійна, але друкавалася яна ўжо ў кнізе «Выратаванне». З пэўных прычын ён тэкст 38-го года ўключыў у кнігу з 45-го і дзесьці перад ваеннымі вершамі. Тут просьба пра ахову, пра выратаванне, але, мабыць, і прадчуванне усяго, як мы аграбем, што мала гэтаму пакаленню не падасца. Фрагмент толькі ў арыгінале. «Марию чисто, благослов Тей, co w miłosierdzie nie wierzy. Niech jasno Twoje strudzo na dłoń, smutki wszystkie uśmierzy. Pod Twoją ręką niechaj płacze lżej. Na wigilijnej ześlij jej stół zielone drzewko magiczne. Niech, gdy go dotknie, słyszy gwar pszczół. Niech jabłka sypią się ślicznie, a zamiast świec daj gwiazdę różne». И так далее. Колядная молитва. Чистая дева, наведай яе, што ў міласэрнасць не верыць. Хай твае радасці у смутку адмеры, плач хай палёгку дае, каб не самотна ей быць ля стола. Ёлачку дай у спагадзе, хвою кране,
Хай гудее пчела, падают яблоки ў садзе, каб замест свеч ёй зорка была, каб за вакном караван снежных гор, ззянне іх белыя апраткі, каб мудрацы з добрай весткай у двор, памяць загойдкала б згадкі мёртвых паэтаў, аддалены хор вёў бы старыя калядкі. Гэта аддалены хор мёртвых паэтаў, дзе тут ідылічнасць, а дзе трывога, зноў ваўтульны хатні свет, нейкія вечныя экзістэнцыйныя скразнякі пранікаюць. Мілаш — скразны герой нашага цыклу. Калісьці ў 20-м самая першая лекцыя, якая была вось у інтэрнэт-фармаце, была пра Мілаша. Мы размаўляем перыядычна з мілашазнаўцамі, з перакладчыкамі, перакладчыцамі, як сёння з Аняю. Таму я не цытую сёння самых хрэстаматыйных і самых балючых тэкстаў ані беднага хрысціяніна, напрыклад, які глядзіць на гетта, ані Кампо ді Фьорі, ані воршы страшнай станцыі пра імперыі, якая сцягвае петлю на шыі добрага чалавека. Хай на ўсё гэта будзе універсальны адказ, таксама новы пераклад з новых тэкстаў, зробленых спецыяльна для гэтай кнігі. Хай гэта будзе верш пра кнігі, але książki. Мілаш знайшоў аргумент. Культура бароніцца. Мы як бы баронім культуру, але насамрэч можа быць у чымсьці яна і мацнейшая за нас і бароніць і нас грэшных. Зноў некалькі радочкаў у арыгінале, а потым пераклад. Але książki będą na półkach prawdziwej istoty, które zjawili się raz, świeże, jeszcze wilgotne, niby lśniące kasztany pod drzewem w jesieni i dotyka pieszczone trwać zaczęły. Mimo łun na horyzoncie, zamków wylitających w powietrze, plemion w pochodzie, planet w ruchu. Jesteśmy, mówili. Ale kniги будуць на паліцах. Сапраўдныя істоты, якія аднойчы з'явіліся, свежы, яшчэ вільготныя, бліскучыя нібы каштаны пад дрэвам у осень. Да іх датыкаліся, песцілі, а яны трывалі, пакуль далягляды палалі, пакуль выбухалі замкі, плямёны перасяляліся, рухаліся планеты. Мы ёсць, казалі яны, калі з іх вырывалі старон, ці літары злізвала дзікая пол. Наколькі ж яны магутнейшыя за нас, чыя цеплыня астыне з памяццю разам, рассыпецца, згіне. Уяўляю зямлю, на якой мяне ўжо не будзе. І нічога, ніякая шкода, усё і далей дзівосна. Жанчыны ў сукенках, мокрыя зні і песня ў даліне. Але кнігі будуць стаяць на паліцах шчасліва, народжаныя ад людзей, а яшчэ ад святла wyszyni. Ale książki będą na półkach, dobrze urodzone, z ludzi, choć też z jasności, wysokości. Мяркуйце самі, суцішальны гэта аргумент, колькі тут святла, а колькі тут горычы, усяго гэтага ў роўнай прапорцыі звычайна у Мілаша. Звярніце ўвагу, што кніга, якую мы сёння прэзентавалі, як і іншыя кнігі з гэтай серыі, яна не для продажу, яна для бясплатнага раздавання добрым людзям. Так мы прыдумалі такія ўмовы гэтай гульні. Таму прыходзьце альбо на жывыя спатканні, прэзентацыі з гэтымі кнігамі, альбо пішыце і пакідайце заяўкі. Я паспрабую падзяліцца спасылкай да гэтага відэо, калі яшчэ актуальна. Паглядзім,
напярэдадні калядаў розныя цуды здараюцца, а найлепшы падарунак, нагадваю вам старую ісціну, гэта кніга. Дзякуй, дарагія сябры, што былі з намі, што слухалі польскую паэзію, беларускія пераклады, і шчыры сардэчны дзякуй Ганне Янкуце. Аня, дзякуй за цуд, за час, за натхненне, за беларускага менеша. Дзякуй таксама за ўвагу і за імпрэзу такую онлайн. І добрага дня! Маленькое пророцтво. Чтоб мы якім настроі не былі, чтоб не чыталі з намі, хутка і непазбежна здарацца каляды, а калі мы хораша сябе паводзілі ў гэтым годзе, магчыма, будуць і цуды ў падарунак. Всего добрага, да сустрэчы. Заставайцеся з прасторай польскай культуры з нашай серыі спатканняў. Прыходзьце і падключайцеся. Побачення.